саўдзельнікаў гэтай падзеі. Беларускі пен-цэнтр, Саюз беларускіх дызайнераў, Лятучы універсітэт, а таксама польскія партнеры ТА ХНЛ і фонд «Адкрытая культура». Ну, а таксама генеральны партнер прэміі тэлеканал «Белсат». У мінулым годзе пераможцай прэміі стала Кацярына Пекерэня за вокладку «Трое у чоўні і пёс з імі» Джерома Клапкі Джерома. Ну, а хто пераможа ў гэтым годзе, мы неўзабаве даведаемся, а пакуль спадарства Рэй будем вести мы. Вольга Бабкова и Макс Жбанков. А теперь мы запрашаем сюды до микрофона першую намесніцу старшынькі беларускага пен-цэнтру, паэтку Тацяну Нядбай. Добрый день, шановні ведоўцы, не разыходзьцеся, таму што я не буду шмат часу займаць. Я страшна усцешаная, што мы не проста прыдумалі гэтую прэмію, а змаглі працягваць і можам рушаць ужо сёння ў трэці раз. І, безумоўна, дзякуй вялікі, што згадалі партнёраў, без якіх гэтая прэмія не адбылася б, але тут важна таксама падзякаваць камандзе, якая працавала над прэміяй. Гэта Кацярына Трубовіч, Дар'я Белькевіч. Дзякуй вам вялікі за тое, што робіце гэта магчымым і за тое, што ўсё адбываецца так здорава. Ну і, канешне, Анатоль Лазар, который у нас працуе над дызайнам гэтай прэміі. Дзякуй вялікі, я перадаю далей слова, таму што сама хачу даведацца, хто перамог. Таня, чакай хвіліначку, зараз мы тебе тармазнём таксама. У мяне напісана, што ты мусіш спавесці штосьці пра ўзнагароду, пра анёла. Ах, узнагарода. Цудоўная ўзнагарода. Мы доўга вагаліся, доўга размаўлялі, дыскутавалі пра тое, што павінна было быць узнагародай. І вось гэты анёл, гэты цяжкі, прыемны, яго вельмі прыемна трымаць у руках, і нават зайздросна, што я не дызайнерка і не магу на яго прэтэндаваць. Гэты аўтар гэтага анёла Алесь Сакалоў. Так здарылася, што калі мы абмяркоўвалі, што магло б быць прызам, каб гэты прыз таксама быў такі характарны, каб ён быў своеасаблівы, не проста дыплом, хаця дыплом гэта таксама каштоўнасць, то адна наша польская сяброўка Ёля Кілян пабачыла у Фейсбуку працы Алеся Сакалова і сказала, што вось гэты анёл ёй вельмі нагадвае Міхала, і ад гэтага мы пачалі камунікацыю з Алесем Сакаловым. А яшчэ праз некалькі дзён пасля таго, як Ёля гэта напісала, з'явіўся артыкул у беларускіх СМІ, што Алесь Сакалоў найлепшы малады беларускі скульптар. То мы так падумалі, ну цікаваць ён згодзіцца, але ён згадзіўся і страшна заангажаваўся ў гэтую справу. Яму вось пад тым, як расказвала Кацярына, магчыма, яна яшчэ сёння пра гэта раскажа, як ён з душой падышоў да гэтага анёла, як ён яго рабіў, паляпшаў. Адным словам, чалавек не проста зрабіў тое, што яму замовілі, а ён рэальна укладаў у гэту душу і проста жыў гэтай працай пэўны час. Анёла мы ўручаем ужо ў другі раз і спадзяюся, што зможам рабіць гэта надалей. Цудоўна. Дзякуй, Тацяна. Ну, а зараз мы рушым далей, і час узгадаць нашых шорт-лістараў, удзельнікаў фінальнай стадыі гэтай узнагароды. І нумар першы, калі ласка, Вольга. Гэта беларуская нацыянальная ідэя Зміцера Лукашука і Максіма Гарунова. Аўтар вокладкі Анатоль Лазар. Другая пазіцыя, натуральна, па спісе, а не па значнасці. Гэта лотас на асфальце Алеся Плоткі, аўтары выкладкі Кацярына Дамінікава і Андрэй Ганчарук. Так, цяпер папіросы, так? Аўтар папіросы Юрыя Іздрыка, аўтар вокладкі Павел Дарохін. І нарысы сучаснага краязнаўства Збыха Слупоўскага, аўтар вокладкі таксама Павел Дарохін. Пад 5-м нумарам простыя словы Міхал Анімпадыстаў, аўтарка вокладкі Алена Дашкевіч. І 6-й заключны номер у нашым шорт-лісце гэта род Юліі Тимофеевай, аўтарка вокладкі Наталья
Паваляева? Ну, трэба сказаць, што ў гэтым годзе было агулам 28 кніг. Гэта крыху меней, чым было ў ранейшыя гады. Апроч таго, у гэтым годзе прэмія мела пэўныя асаблівасці. Напэўна, вы ведаеце, што скажем, гэтыя асаблівасці дадаліся ў знакі сябрам журы. Таму што кніга «Белорусская национальная идея» была, в ней были обнаружены элементы экстремизму. Книжный дизайн, як высветлілася спадарства, у наших ситуациях справа небяспечная. А кніга «Простыя словы» яна пра нашага патрона, пра патрона гэтай урачыстасці. Таму гэта можа камусьці падасца нейкім, я не ведаю, дзіўнай справай, але тым не менш. Яшчэ я бы хацела сказаць, што гэты наш непросты вар'яцкі час, у якім мы знаходзімся, он насамрэч абудзіў неверагодны, скажем, творчы патэнцыял людзей, таму што ў гэтым годзе вокладкі былі надзвычай цікавыя, са свежымі формамі, такімі нечаканымі, скажем, каляровымі варыянтамі. Таму было вельмі складана з вартых выбіраць вартае. Ну, але ж атрымалася, я спадзяюся. І вельмі хутка мы даведаемся імя пераможцы. Так, а зараз скажыце, калі ласка, ці ёсць у нас Наталья Паваляева? Калі ласка, Наталья, мы хотим вас запросить сюды, до микрофона, калі ласка. Натурально, в якости финалистки нашего конкурса. Добрый день. Большое спасибо организаторам этой премии, членам жюри. Пару слов скажу об обложке, наверное, над которой я работала. Это сборник стихотворений Юлии Тимофеевой «Род». И отталкивались мы от такого многоязычного названия, потому что по-норвежски это слово означает «корень», по-русски, по-белорусски «род», по-английски «гнить», «гниль». Ну и поскольку название короткое, то было решено, что оно и будет главным элементом дизайна. Ну и кроме того, от двух значений этого слова я отталкивалась и делала визуальные образы «корень» и «род». Ну а вся форма напоминает выцинанку. Ну вот, собственно говоря, и все. Спасибо. Дякую, Вялік. Так. Ну, а зараз мы запрашаем сюды аўтара вокладкі да кнігі Юрыя Іздрыка «Папіросы» Паўла Дарохіна. Добрый день. По-першае, хочу перадаць прывітанне не ад саюз дызайнераў, які таксама як бы адзін з арганізатараў, хоць можа і умоўна. І я лічу, што вельмі добра, што чым больш у нас гарызантальных сувязяў, тым менш вертыкальныя будуць вертыкальныя. І пра самыя вокладкі, у прынцыпе, я там пісаў трохі, не думаю, што тут варта гэта ўсё паўтараць. Першая вокладка у Іздрыка ў арыгінале таксама быў нейкі пачак папірос, і таму я вырашыў таксама ўзяць рэальныя папіросы 60-х гадоў мінскія. Што тычыцца нарысаў, то там такая піктаграма самагоннага апарата, великому рахунку. І, мабыць, усё. Што хацеў сказаць. Дзякуй вам вялікі. Так, а зараз мы хотели бы запросить сюда до наших микрофончиков Алену Дашкевич. Аўтарку вокладкі «Простыя словы». Добрый вечер. Я, на жаль, не публічны чалавек, але ж мне трэба нешта распавесці, як я працавала над вокладкай. Слухайце, калі проста прыйшоў час рабіць вокладку, было шмат фотаздымкаў, і я ўвесь час пераглядала, некалькі дзён я выбірала, які фотаздымак можа быць, менавіта адразу. Я хацела, каб гэта быў фотаздымак.
каб кніжка адразу, калі яе взять у руки, адразу рассказала нам и показала, что эта книжка менавіта про вот этого человека. Каб не было сумневу, про что яна. И как вот эта назва, простые словы, адразу была ассоциация с этим человеком. И вось мне трэба было, ідэя такая, што трэба было знайсці фотаздымак менавіта такі, які б адпавядаў гэтаму характару Міхала. Вось. Не проста прыгожы фотаздымак, дзе ён там усміхаецца, такія фотаздымкі таксама ёсць. Але менавіта я б хацела, што вось гэту прынцыповасць Міхала. Тое, што Міхал быў правадыром нейкіх ідэй, і для яго было вельмі істотна, каб іншыя слухалі яго. І таму вот гэты жэст, это ж не мой жэст, это яго жэст, характэрны. І таму было некалькі прапаноў. Я таксама зрабіла некалькі варыянтаў, і менавіта вось гэты варыянт падтрымалі мае сябры. Вось, і так просто атрымалася. Все астатняе просто на другім баку яго верш. Вось. То есть это целая такая атрымліваецца вобраз гэтага чалавека. Дякую. Калі ласка. На жаль, не ўсе з аўтараў канкурсантаў здолелі трапіць на нашу імпрэзу, але ж варта ўзгадаць іх і выказаць ім нашу вялікую удзячнасць за ўдзел у гэтым крэатыўным спаборніцтве. Перадусім мы кажам пра дызайнераў Кацярыну Дамінікаву і Андрэя Канчарука, а таксама пра Анатоля Лазара. Дзякуй вялікі. Генеральны партнёр прэміі тэлеканал Белсат зрабіў такую галасаванку. Ведаеце, прынамсі на Белсаце галасы лічаць правільна. Так, у сацыяльных сетках, і паводле гэтай галасаванкі перамогу атрымала кніга «Беларуская нацыянальная ідэя». Каму мы будзем уручаць прэмію і якую? Так, пераможцам стаў дызайнер Анатоль Лазар. Узнагарода чакае героя, як кажуць, і натуральна трапіць у правільныя рукі спадарства. Як высвятляецца, экстрэмізм па-беларуску гэта часам нават і прыемна. І ў любым выпадку не балюча. Бывае і балюча. Але не ў нашым конкурсе. Напэўна, прыйшоў час прадставіць тых, хто стаіць перад мікрафонам. Ой. Я хотел яшчэ не сціпло сказаць, што мы таксама напісалі з Вольгай па тэксціку ў гэтую кніжку успамінаў пра Міхала, але падумаў, што гэта будзе не сціпла, але стрымацца, на жаль, не магу, бо тое, што напісала, напрыклад, Вольга, гэта проста прыгожа. І як і ўсё, што рабіў Міхал, гэта шчыра, востра, парадаксальна і ні на што не падобна. Бо Міхал, і кожны, хто яго ведаў, можа гэта пацвердзіць, меў шыкоўную магчымасць, шыкоўную здольнасць ператвараць штодзённасць у цуд, штодзённасць у магію, у вытанчаны, востры, каліграфічны стыль анімпадыстава. Але зараз давайте сапраўды узгадаем паважаных сяброў журы, тых, хто рабіў высновы, тых, хто разглядаў прапановы дызайнераў і ўрэшце рэшт знайшоў нам пераможцу гэтага года. У складзе журы былі графік, дызайнер і фотограф Адам Бароўскі, дызайнер і каліграф Геннадзь Мацур, дызайнерка Кацярына Пекірэня. Пераможца мінулага году, вы памятаеце? Так. Мастачка Антаніна Слабодчыкова. І наша сціплая савядучая літаратарка і архівістка Вольга Бабкова. І нагадаем яшчэ раз, яшчэ адзін раз з 3 разоў, которые ўжо былі ў нас у прэміі, што журы прэміі кіраваліся ў сваёй працы наступнымі крытэрыямі. Найперш, дызайн вокладкі, паліграфічнае выкананне і адпаведнасць афармлення зместу кнігі. А яшчэ ведаю, што сёлетняе абмеркаванне было вельмі гарачым
Так, непростым. Викликало безліч дискусій. Так, живых дыскусій. Давялося дамовіцца. На апошнім этапе так. Гаспадарства. І гэта таксама вельмі цікавая рыса. Здаецца, канкурсантаў не так і шмат, а вось вастрыня спаборніцтва застаецца вельмі моцна, вельмі сур'ёзна. Зрэшты, так і робіцца культура. Міхал гэта ведаў лепш за шмат каго. Ну і калі б гэта быў Оскар, тут была бы барабанная дробь, фанфары, І слёзы бацькоў. і карды-балет дзесьці там на заднім плане, але, на жаль, мы ёсць там, дзе мы ёсць, хаця чаму на жаль? У гэтай нашай як бы шалёнасці ёсць свая прыгажосць, ёсць свой стыль. І зноў жа, як гэта рабіў Міхал. Ну і зараз час, напэўна, ўсё ж такі на імя пераможцы, і паколькі я маю толькі ўскоснае дачыненне ў гэтым годзе да гэтай узнагароды, я з зацікаўленасцю паслухаю, што нам паведаміць Вольга. Пасля сапраўды вельмі такіх гострых, цёплых і сэнсоўных абмеркаванняў пераможцам у гэтым нашым не спаборніцтве, а проста у выбары найлепшага перамагла кніга «Простыя словы». І мы запрашаем спадарню Алену атрымаць Вот гэты неверагодна пачэсную ўзнагароду. і цудоўнага анёла, который цяпер будзе ахоўваць як бы ваш дом, у якім ёсць. Дыплёмчык мне, дыплём. Гэта В Купалаўскім тэатры так вручалі купалінку. Яна была таксама цяжка. Дарагая Алена. І на хвіліночку затрымайцеся для фота. Гэта важна. Гэта прыгожа. Без Міхала Мінск не Мінск. Хто сказаў, што без Міхала? Я ўзнаю. Тут присутная сестра. Тут присутная сестра Міхала, Таня, которую мы таксама вітаем. І я вельмі рада, што Алена і Таня разам, і я думаю, што Таня дапаможа данесці гэтага цудоўнага анёла. Вось, які ён. Уже трошку зеленее, і гэта надае яму яшчэ большай вартасці і прыгажосці. Вялікі дзякуй. Другими ручками. Я вельмі удзячна. Я нават я нават думаю, можа быць, яго замацаваць там на могілках, бо калі это, ну, мне трэба параіцца са скульптарам, калі вось, але ж гэта было б, я думаю, прыгожа. Якраз там ёсць месца для этого. І кожны можа яго пабачыць, да, і нават прынесці яму кветкі. Жывыя. Да, жывыя кветкі, да. Да. Пачуць музыку. Міхал, дарэчы, калі ласка, я яшчэ можна скажу так пару словаў, што калі вось, напрыклад, вы будзеце прыходзіць, прыносьце, калі ласка, толькі свежыя кветкі. Бо калі Міхал быў яшчэ жывы, у нас неяк з ім была такая размова, зусім, это я першы раз скажу, зусім такая, ну, незвычайная на той момант. Ён казаў, што калі я памру, прыносьце для мяне, калі ласка, толькі жывыя кветкі. Так не люблю гэтыя кветкі папяровыя. Так, ён вельмі прасіў. Я кажу: Міхал, што ты такое кажаш? Як ты можаш такое казаць? Але ж так здарылася. Вось, таму прыносьце, калі ласка, яму толькі жывыя кветкі. Так, так. Вось. Я думаю, што это анёл вельмі, дарэчы, будзе. Я думаю, што я паспрабую яго там замацаваць. Дзякуй вам, дзякуй. Нас двое, донесите. Ну і як казалі ў свой час савецкія камсамольцы, ну а цяпер дыскатэка. І мы з любоўю і шчырасцю запрашаем сюды непараўнальную, легендарную, фантастычную Касю Камоцкую.
Ну, па-першае, віншую усіх, што ў нас такая выдатная прэмія, што яна ёсць, што яна працягвае жыць. Віншуем пераможцаў. Ну, конечно, это круто назваць песни на слово Михала дискотекой. Цікаво, як бы он на это зрэагаваў. Ну, конечно. Ці помніш ты, як пробівала трава молодая панцир асфальту? Ці помніш ты, як выглядала новое небо над новой краиной? Ці помніш ты? Ці помню я? Ці помніш ты? Ці помніш ты, як у паветры пахла вясною ды ветром свободы? Ці помніш ты, якой была моцнай подвойная кава, што нас ратавала? Ці помніш ты? Ці помніш ты? Ці помніш ты? Ці помніш ты ночные вандроўкі па стомленай цішы вуліц бязлюдных? Ці помніш ты, як неслі глупоту і шэптам казалі розныя бздуры? Ці помніш ты? Ці помніш ты? Ці помніш ты? Ці помніш ты, як потым дадому вярталіся рана о 5:00 гадзіне? Ці помніш ты, як мала спалі? Ці помніш ты, як шмат прыснілі? Ці помніш ты? Ці я памятаю цішэй, калі ласка, я засынаю? Паляўнічы ты мой, паляўнічы, ходзіш ты па лясах маляўнічых, ходзіш ты па палёх расовых, абіваючы вёскі ды сёлы, а прыходзіш на хутар безрэдку і стаіш невыслуп на падворку. Можа, ты ў мяне закахаўся, можа, ты заблукаў над вячоркам, можа, ты заблукаў над вячоркам. Паляўнічы ты мой, паляўнічы, ты не стой, як той слуп на падворку. Паглядзі на мяне як аслічна, прынясі ты мне срэбную вавёрку, прынясі ты мне срэбную вавёрку, упалюй ты мне злату лисицу, я пошию шикарное футро, опрану и поеду в столицу, опрану и поеду в столицу. Ах, Варшава моя столица, буду там балявать, веселиться, буду в футре своим красоваться и в лосенках на санках кататься. Буду я частоваться шампаном, буду слухать ноктюрны Шопена, буду я забавляться рано. Я вернуся у родный застенок, я вернуся у темный застенок. Паляўнічы ты мой, паляўнічы, ходишь ты по лясах маляўнічых, ходишь ты по полях верасовых. Ну чаму ж ты такі невесёлы? Паглядзі на мяне як аслічна, паляўнічы
Паляўнічы ты мой, паляўнічы, паляўнічы ты мой, паляўнічы. І на заканчэнне нашай сённяшняй сустрэчы, ну, напэўна, мою краіну. Я 100 разоў рассказывала, но расскажу яшчэ раз. Калі я попросила Михала написать мне урэшце тэкст пра каханне, он принес мне гэты верш. Я кажу: Михал, ну что ты здзекуешься надо мной? Я же дзяўчынка, мне хочется про каханне. Он говорит: ну прабач. И он починается со слова «я люблю». Я люблю, калі свеціць сонца рано ранком праз фіранкі. Я люблю пах свежей кавы, я люблю смак смаженной бульбы. Мне падабаецца дым цыгаретаў, мне падабаецца водыр парфумы. Я люблю холодные блюзы, я люблю свои джинсы старые. И я живу у гэтай краіне, моя краіна под белым снегом, моя краіна под белым сцягом, под белым сцягом с чырвонай стужкой. Я с цягам часу стануся птушкой, раскрыю крылы, зраблю 3 крокі і падымуся понад зямлёю. Ідзе ветер, ідзе аблокі над краінай под белым снегом, над краінай под белым сцягом, под белым сцягом с чырвонай стужкой. Моя свобода, моя свобода, с ветром не згода, ты асалода, супрацьстаяння моя свобода. Човен подводный поміж силою дыха рыбной, моя свобода. Дом паперовый поміж Гаморою и Содомом, а там за домом край невядомый. Под белым снегом, под белым стягом, стягом часу складаними стали законы гульні. А неяк раней усё просто было, и мы были. Мы просто и шли, мы просто стояли, мы просто жили и помирали у своих домов паперовых, у своих подводных човнах, поміж силою дыха рыбной, поміж Гаморою и Содомом. Украине под белым снегом, Украине под белым стягом, Украине под белым снегом, Украине под белым стягом, под белым стягом с чырвонай стужкой. Моя свобода. Дякую. Спадзяюся, што прэмія гэта будзе жыць, і наступныя кнігі будуць яшчэ больш прыгожымі, і каб іх чытала, трымалі ў руках, глядзелі, мацалі, нюхалі і чыталі як мага больш беларусаў. Жыве беларуская кніга. Дякую. Ну, что тут дадаць? Амаль што нічого, гаспадарства. Настолькі прыгожа кранальна, разумна і таленавіта. Я думаю, што Міхал гэта ўсё бачыць. І напэўна хітра усміхаецца. Бо ён праведае больш за нас. І пра тое, што было, і пра тое, што будзе. І ён з намі. Яшчэ я хацела б сказаць, што паводле зместу ввогуле такія людзі, як Міхал, аднім толькі фактам свайго існавання
яны сведчылі тую самую нацыянальную беларускую ідэю. Яны ператваралі ідэю ў жыццё. І это фантастычна. Як хтосьці казаў, ведаеце, ў свой час, ну, ўжо ў познесавецкія часы, што Леонід Брэжнеў — гэта малавядомы дзеяч часоў Аллы Пугачёвай, так? Быў такі жартик. Дык вось, я думаю, што калісьці скажуць пра нашага вусатага, што гэта быў нязначны персанаж часоў ганьбавіцтва. І самае смешнае, што гэта будзе чыстай праўдай. Ура! Ну, і на гэтым усё. Вялікі дзякуй усім. Вялікі дзякуй.